Мы б хотели запросить нашу коллегу и давнего партнера библиотеки, удзельника международных книгознаўчых чытанняў Марину Иосифовну Свистунову, доцента кафедры белорусского мовазнаўства Белорусского державного университета, кандидата филологичных наук и доцента. Пытанні аўтарства дзвюх частак жыровіцкага рукапісу пачатку 17 стагоддзя моўны аналіз. Таким чынам, прэзентацыі і выступленні Марины Иосифовны, калі ласка. Да пытання пра аўтарства дзвюх частак жыровіцкага рукапісу пачатку 17 стагоддзя. Моўны аналіз. У навуковым асяродку жыровіцкі рукапіс, які датуецца 1618-1622 гадамі, добра вядомы. Сувязь са знакамітым жыровіцкім абразом Божай Маці і той факт, што ім знаходзяцца першыя пісьмовыя сведчанні пра сам абраз, гісторыю заснавання цэркваў і цуды ля абраза ў Жыровічах робіць гэты рукапіс прыцягальным для даследчыкаў. Першапачаткова рукапіс складаўся з 3 частак. Першая – палемічнае сачыненне пад умоўнай назвай «О абразех, о рэліквах». Далей у нашым даследаванні тэкст 1. Другая частка – гісторыя або повесць людзей розных, веры годных, а образе чудовным пренасвяцейшай Дзевы Марыі Жыровіцкам в павеце Слонімскам. Далей тэкст 2. І трэцяя частка – пра цуды, якія з Божай ласкі адбываюцца да сённяшняга дня ля абраза Прачыстай Багародзіцы ў Жыровічах. Першыя 2 часткі напісаны на старабеларускай мове, трэцяя – на польскай са старабеларускімі інклюзіямі. Некалі ўсе 3 часткі складалі комплекс тэкстаў, аб'яднаных адзінай ідэяй шанавання жыровіцкага абраза Божай Маці. Створаныя яны былі, верагодней за ўсё, у Жыровічах, дзе і знаходзіліся да сярэдзіны 19 стагоддзя. В сучаснасці першая, другая, а таксама фрагмент 3-й часткі захоўваюцца ў фондах бібліятэкі Расійскай акадэміі навук у Санкт-Петербургу. Працяг і заканчэнне 3-й часткі знаходзіцца ў фондах Львоўскай нацыянальнай навуковай бібліятэкі Украіны імя Васіля Стэфаніка. Аўтарства 2 першых частак рукапісу звычайна без якога б то ні было абгрунтавання прыпісваецца іераманаху Феадосію Баравіку, іншым разам з удакладненнем «верагодна». Тэкст 1 не мае ніякага ўказання на аўтарства. У загалоўку тэксту 2 сапраўды называецца імя мнагагрешнага отца Феадосія. Тэкст 2 падпісаны 3 асобамі: іераманахам Феадосіем, святарамі Ісідарам Івановичам і Варфаламеем Палікарпавічам, якія пацвердзілі ісціннасць звестак пра абраз. Заўважым, што мова гэтых подпісаў адрозніваецца ад мовы асноўнага тэксту і таму пры аналізе намі не разглядалася. Выказаць папярэдняе меркаванне аб прыналежнасці абодвух тэкстаў аднаму ці розным аўтарам можна пасля параўнання мовы твораў. Для аналізу выкарыстоўваліся тэксты паводле публікацый 1983 і 1985 гадоў, падрыхтаваных Мальдзесам і Крамко, і гэтыя публікацыі перадаюць асноўныя графіка-арфаграфічныя асаблівасці арыгіналаў. Пры аналізе будзем выкарыстоўваць апісальны і квантытатыўны метады і пры гэтым абапірацца на звесткі пра тэкст 1, выяўленыя і прадстаўленыя намі ў 2 папярэдніх публікацыях 2009 і 2011 гадоў, а таксама на вывучэнне мовы тэксту 2. Абодва тэксты на лексічным узроўні разам са старабеларускай лексікай утрымліваюць значную колькасць паланізмаў і меншую царкоўнаславянізмаў, што характэрна як для старабеларускага пісьменства 17 стагоддзя ў цэлым, так і для небагаслужбовай канфесійнай літаратуры ў прыватнасці. На слайдзе можна бачыць прыклады такіх паланізмаў з тэксту 1 і тэксту 2. У тэксце 1 выяўлена пэўная лексіка-семантычная асаблівасць.
Назоўнікі цуд, чуд і дзіва выразна супрацьпастаўлены паводле апазіцыі станоўчы адмоўны і паводле частотнасці. У табліцы можна бачыць колькасныя і працэнтныя суадносіны Як жа ж праяўляецца канстатаваная лексіка-семантычная асаблівасць? Справа ў тым, што назоўнікі з коранем цуд, чуд выступаюць са значэннем незвычайнае праяўленне боскай магутнасці і міласэрнасці. Напрыклад, нерукатворны абраз размаітымі цудамі слынуў, чуда боскія і іншае. У той час, як прыметнікі з коранем дзів выступаюць са значэннем праціўны Богу надзвычайны ўчынак або дзеянне. Напрыклад, еретыкі дзіўных блюзнерств ужываюць. Саламон сваей церкве нарабіл речей дзіўных, на што в пісьме жадного расказання не мел. Заўважым, што ў другім тэксце выяўлены толькі лексемы з коранем чуд са станоўчым значэннем. О образе чудовном, тот образ чудовный, чудо великие, образ чудовный. Не супадае значэнне лексем рытына, рыціна, рыцья у значэнні ідал, кумір у тэксце 1 і вырыты, рытай ад рытына у значэнні узор, малюнак, выразаны на цвёрдых матэрыялах у тэксце 2. На слайдзе можна бачыць адпаведныя прыклады. Агульнай графіка-фанетычнай асаблівасцю абодвух тэкстаў можна лічыць перадачу ўяўнага акання. Так, у тэксце 1 знаходзім напісанні балван, зараняліся, пагаржаня, паламаня, памнажайся, памнажацца, уздравяло, уздравяна, цалавала і іншае. У тэксце 2 вцале, засланят, цалаваня. Такое напісанне адпавядала польскамоўнаму і не было рэдкасцю ў старабеларускіх творах. З шэрага арфаграфічных асаблівасцей помнікаў паказальнай можна лічыць перадачу графемы ядзь, якая адзначана ў тэксце 1 у цэлым 64 разы, у тэксце 2 11 разоў. Супадзенні і адрозненні ва ўжыванні графемы ядзь можна бачыць у наступных табліцах, дзе прыведзены найбольш паказальныя прыклады. Допустим, адмоўная часціца «не» і прэфікс «не» у тэксце 1 11 разоў перадаюцца з літарай ядзь, 85 разоў з літарай «е». У тэксце 2 такія напісанні адзначаны толькі з літарай «е» 23 разы. Цікавасць уяўляюць таксама дзеяслоўныя формы «меці», якія ў тэксце 1 адзначаны 6 разоў з літарай ядзь, 5 разоў з літарай «е». У тэксце 2 іх няшмат, усяго толькі 2 напісанні з літарай «е». Па-рознаму прадстаўлены азначальны займеннік «все» у тэкстах 1 і 2. У тэксце 1 ён выступае 4 разы з напісаннем «ядзь», 7 разоў з напісаннем «е», 3 разы з «і». У тэксце 2 азначаны 4 формы «все» з літарай «е» і 2 формы «всі» з літарай «і». Цікава, што назоўнік «места», «месца» ужыты толькі з графемай «е» у корані і ў тэксце 1 і ў тэксце 2, нягледзячы на тое, што ў такіх выпадках звычайна пісаўся ядзь. А вось назоўнік «вера», актуальны для абодвух тэкстаў, прадстаўлены толькі з літарай ядзь. У назоўнікаў з былой асновай на «о» кароткі ў форме меснага склону адзіночнага ліку традыцыйна выступаў канчатак ядзь, які з цягам часу быў заменены канчаткам «е». У тэкстах 1 і 2 суадносіны канчаткаў ядзь і «е» выглядаюць наступным чынам. У тэксце 1 канчатак ядзь у гэтай граматычнай пазіцыі выяўлены толькі двойчы, у 15 выпадках выступае канчатак «е». У тэксце 2
2 рази выступае канчатак «ять» і 6 разоў канчатак «е». На дадзеным слайдзе прадстаўлены ілюстрацыі да папярэдняга назірання. Заўважым, што дадзеныя прыклады адносяцца не толькі да ілюстрацыі арфаграфічных асаблівасцей абодвух тэкстаў, але і да граматычных, паколькі «ять» выступае ў іх як канчатак. У цэлым, граматычны малюнак кожнага з тэкстаў досыць стракаты, і пры накладанні аднаго на другі яны ў нейкіх пазіцыях супадаюць, але ва многіх не. Праілюструем прыкладамі. Як вядома, сінтэтычныя формы найвышэйшай ступені параўнання ў старабеларускай мове маглі ўтварацца пры дапамозе ўсходнеславянскага прэфікса «най», польскамоўнага «на» і царкоўнаславянскага «пре». У тэксце 1 адпаведныя формы суадносяцца прыблізна аднолькава. Азначаны 3 словаўжыванні з прэфіксам «пре», «ку святой пречистой», «маткі яго пресвятое», «пречистая», а таксама 3 словаўжыванні з прэфіксам «на», «на ядавітшая труцізна», «на свяцейшыя дзівіцы», «з начышчаю маткаю». 2 словаўжыванні з прэфіксам «най», «наймілшый», «найбольшый». У тэксце 2 выяўлена па адным выкарыстанні прэфіксаў «пре» і «на». «Пречистая Дева Марія», «наяснейшая десницы». Адзін раз ужыта кантамінаваныя формы з абодвума прэфіксамі «пренасвяцейшая Девы Маріі», а формы з усходнеславянскім прэфіксам «най» не адзначаны наогул. Вельмі абмежавана ў абодвух тэкстах выкарыстаны царкоўнаславянскі канчатак «агу», па 2 выпадкі ў кожным тэксце. Лучыць іх і тое, што ўжыты такія царкоўнаславянізмы ў традыцыйных выразах. Образу цудоўнаго, чудоўнага образу, тэкст 1, всякага прачытаючага сія, тэкст 2. Да ліку агульных для абодвух тэкстаў моўных асаблівасцей можна аднесці і выкарыстанне форм займенных часцін мовы жаночага роду адзіночнага ліку роднага склону з пашыраным у старабеларускай мове канчаткам «ое-ее». У тэксце 1 выяўлена 30 прыкладаў з гэтым канчаткам і толькі 1 з канчаткам «ой». У тэксце 2 канчатак «ое-ее» адзначаны 16 разоў. Рэдукаваны канчатак не адзначаны наогул. На слайдзе, які дэманструецца, можна бачыць адпаведныя прыклады займенных часцін мовы з канчаткамі «ое-ее» з тэксту 1 і тэксту 2. Сярод дзеяслоўных асабліва паказальнымі з'яўляюцца формы інфінітыва і трэцяй асобы адзіночнага і множнага ліку цяперашняга часу. Так, інфінітыўныя формы ў абодвух тэкстах маюць аднолькавыя спосабы перадачы, але ў колькасных адносінах яны прадстаўлены па-рознаму. У тэксце 1 выяўлена 18 інфінітываў з канцавым «ці», 9 з канцавым «ць», 2 з канцавым «т», якасць якога не абазначана, 1 інфінітыў на «чы», і 17 інфінітыўных формул, 20 словаўжыванняў, перадаюцца з выноснай над радком літарай «т». У тэксце 2 азначаны 3 інфінітыўныя формы на «ці», 3 формы з канцавым «ць», 1 форма з канцавым «т» і 1 форма без пазначэння якасці канцавога «т». 8 інфінітываў перадаюцца з выноснай над радком літарай «т». На гэтым слайдзе прадстаўлены прыклады інфінітываў з тэксту 1 і тэксту 2, якія перадаюцца рознымі спосабамі. Формы дзеясловаў цяперашняга часу трэцяй асобы адзіночнага ліку ў тэксце 1 ужываюцца з канцавым «ць» 28 словаўжыванняў, 1 раз ужыта форма без канцавога «т», у 5 выпадках якасць канцавога «т» не абазначана і 36 словаўжыванняў пададзены з выноснай літарай «т». У тэксце 2 формы трэцяй асобы адзіночнага ліку без канцавога «т» і з «ці» не выяўлены наогул. 2 разы выкарыстана формы з канцавым «т» і 4 разы формы з выноснай літарай «т».
Ніжэй пад табліцай можна бачыць адпаведныя прыклады. Формы дзеясловаў цяперашняга часу трэцяй асобы множнага ліку ў тэксце 1 прадстаўлены наступным чынам. 14 словаўжываннем з канцавым «ць», 1 раз адзначана форма з канцавым «т», 2 разы з канцавым «т», якасць якога не абазначана, і 23 напісанні з выноснай літарай «т». У гэтай жа граматычнай пазіцыі ў тэксце 2 выяўлена адно словаўжыванне з канцавым «ць», 3 з выноснай літарай «т». І пад табліцай традыцыйна пададзены адпаведныя прыклады. У цэлым, формаў цяперашняга часу ў тэксце 2 няшмат, што тлумачыцца яго апавядальным характарам. У ім апісваюцца падзеі, што адбываліся ў мінулым і выражаюцца дзеясловамі адпаведна прошлага часу. Разам з тым, у тэксце 1 выяўлены 4 формы плюсквамперфекта, а ў тэксце 2 такія формы адсутнічаюць. На слайдзе можна бачыць невялікія кантэксты, у якіх адзначаны гэтыя формы плюсквамперфекта. На сінтаксічным узроўні найбольш заўважнае адрозненне паміж тэкстамі 1 і 2 – пашыранасць польскамоўных канструкцый у тэксце 2. Разам з лексічнымі паланізмамі гэта стварае ўражанне транслітарацыі польскага выказвання кірыліцай. Детки по немалом часе, которые на он час в школе учили, играючи в день коло погорелиска, видели на око панну якусь барзу сличную в коле пламенистом, на оном камені сидячую. Чим пристрашившися, розбеглися і призвітером ознаймілі. Абагульняючы прыведзеныя фрагментарныя назіранні над мовай тэксту 1 і тэксту 2, можна зрабіць наступныя высновы. Па-першае, адносна поўнае падабенства ў спалучэнні розных спосабаў перадачы той ці іншай моўнай рысы ў тэкстах 1 і 2 выступае толькі ў некалькіх выпадках. Ужыванне канчаткаў «ое», «е», «е», «аго». Па-другое, падабенства некаторых моўных рыс можа тлумачыцца адпаведнасцю тагачаснай арфаграфічнай традыцыі. Напрыклад, перадача ўяўнага акання, напісанне «ять», выноснага «т» у дзеяслоўных формах і літаратурна-пісьмовай норме. Напрыклад, ужыванне канчаткаў «ое», «е», «е», «аго», прэфіксаў «най», «на» і «пре». І таму гэтае падабенства нельга прызнаць дастатковым для ідэнтыфікацыі мовы твораў як прыналежнай аднаму аўтару. Гэта сведчыць хутчэй пра тое, што абодва тэксты ўзніклі ў адным і тым жа літаратурна-пісьмовым асяродку. І па-трэцяе, канчатковы вывад пра аўтарства абодвух тэкстаў павінен абапірацца на сістэмны аналіз мовы на лексічным і граматычным узроўнях. Аднак папярэднія назіранні над мовай тэкстаў 1 і 2 сведчаць пра стварэнне іх рознымі асобамі, але ў межах адной і той жа літаратурна-пісьмовай традыцыі з вялікай доляй верагоднасці, звязанай жыровіцкім духоўным, асветніцкім і літаратурным асяродкам. На наступным слайдзе прадстаўлены спіс выкарыстанай літаратуры. Дзякуй за ўвагу. Шановныя калегі, хочу выказаць удзячнасць шановнай Марыне Свістуновай за яе цікавасць да гэтай праблематыкі. Скажу шчыра, вельмі цікавыя, вельмі арыгінальныя ёю зроблены высновы, да знаёмства з которымі ўсіх шчыра запрашаю. Сапраўды, дадзены рукапіс яшчэ патрабуе больш глыбокага вывучэння. Са свайго боку толькі дадам, што калі у мяне была магчымасць папрацаваць з гэтым рукапісам у Пецярбургу, потым у Львове, то сапраўды аказалася, што апрача вядомых дзвюх частак з апісаннямі гісторыі манастыра і часткаю пра шанаванне абразоў, ёсць яшчэ і трэцяя частка. Частка пра цуды, которые адбываліся каля іконы Жыровіцкай Багародзіцы. І вось якраз у адказ на пытанне Владзіміра Падалінскага, тыя цуды,
запісаныя на розных мовах. Запісаныя першыя ў большасці на старабеларускай мове, а ў пэўны час у 20-х, асабліва 30-х годах 17 стагоддзя пачынаюць пераважаць ужо запісы на польскай мове. Запісы рознымі зноў жа почеркамі ў рознай стылістыцы, бачна, што запісаныя самімі відавочцамі гэтых цудаў, і гэта сотні цудаў, абсалютна недаследаваных, невывучаных. І нават тыя цуды, што нам сёння вядомыя праз пазнейшыя публікацыі, напрыклад, цуды 1558 году, яны вельмі адрозніваюцца ў арыгінальным рукапісе і ў пазнейшых публікацыях. Адрозніваюцца імёны, адрозніваюцца факты, і ўсё гэта мы павінны яшчэ наперадзе вывучаць і аналізаваць. Мы гэтую працу яшчэ будзем працягваць.